Бізнес імперії Шеймана – жаночае аблічча. Пра гэта мы ўжо распавядалі ў адным з нашых папярэдніх расследаванняў. Тады мы высветлілі, што даўні паплечнік Лукашэнкі займаецца кантрабандай санкцыёнкі і рээкспартам прамысловых тавараў у Расею, а для прыкрыцця выкарыстоўвае маладую сяброўку Ганну Пушкарову. Але сёння мы маем і прадэманструем доказы таго, што дзяржаўны дзеяч і правая рука Александра Лукашэнкі Віктор Шейман насамрэч жыве падвойным жыццём. І на бізнес-баку у яго зусім не дзяржаўныя інтарэсы, а маладая жанчына і маленькі сын ад яе. Гэта перадача «Давайце разбірацца» з вамі Вольга Ратмірова і сёння ў нашым выданні. Шанцуе не прыгожым, а каханым. Як Лукашенко сасватаў Віктору Шейману партнёрку па падарожжах. Чыноўнік з залатымі шахтамі і каштоўнымі камянямі. Падвойнае жыццё дзяржаўнага дзеяча ў апараце. Грамадзянская жонка, маленькі сын і багацце на сотні мільёнаў долараў. Віктор Шейман – рэдкі палітычны доўгажыхар з самай першай абоймы Александра Лукашэнкі. Падчас службы ў Афганістане ён атрымаў мянушку «Тыгр» за сілу і спрыт дзікага звера. Такі характар дапамог Шейману прайсці з Лукашэнкам агонь і ваду. У 1994 годзе менавіта Шейману даручылі бяспеку Лукашэнкі кандыдата на першых прэзідэнцкіх выбарах. За тыдзень да першага туру яны разам трапілі под абстрэл. Каманда кандыдата назвала інцыдэнт замахам ад тагачаснай улады інсцэнізацыяй для перамогі. Мінула 18 гадоў. Віктор Шейман ляціць з Абу-Дабі на борце самалёта А6 і АІ. Гэтым жа рэйсам у Менск вяртаецца 22-гадовая дзяўчына. Ён – памочнік прэзідэнта Беларусі па асобых даручэннях, яна – учорашняя студэнтка Акадэміі мастацтваў. Вось што гаворыць адзін з ейных выкладчыкаў. Выдатная была студэнтка, прыгожая, як зорка з французскага часопісу. Такая перспектыўная дзяўчына, якая думае пра сваю будучыню. У яе дзелавы характар, яна настойлівая ў дасягненні сваіх мэтаў. З такімі задаткамі можна кіраваць любым офісам. Як нам стала вядома, са зліву атрыманага ад кіберпартызана ўжо праз 2 месяцы пасля палёту з Эміратаў кампаніі Віктора Шеймана Пушкарова займела кватэру на вуліцы Харужай у Менску коштам $240 000. А ў ейным гаражы з'явілася Toyota RAV4. Адкуль такія грошы выпускніцы тэатральнага факультэту, спытаеце вы? Адказам на гэтае пытанне могуць стаць супольныя вандраванні Пушкаровай з Віктарам Шейманам. Агулам мы знайшлі ў іх 10 супольных паездак і пералётаў. У тым ліку службовы візіт Шеймана ва ўкраіну ў 2012. Тады Пушкаровай, звычайнай дзяўчыне з Дзяржынску, было ўсяго 22. Блізкасць з памочнікам прэзідэнту ў адмысловых даручэнням стала ейным шчаслівым квітком. У лістападзе 2018, праз 6 гадоў пасля першага, але далёка не апошняга вядомага нам падарожжа Шейманам, 29-гадовая Ганна Пушкарова стала мамай. Незадоўга да гэтага цяжарная Ганна разам з сястрой вылецела з Беларусі, па ўсім відаць у Ізраіль. Бо сына, паглядзіце, як пазначана ў ягоным пашпарце, Пушкарова нарадзіла ў Тель-Авіве. Хлопчыка Ганна назвала Михаілам і дала яму імя па бацьку Віктарович. Пры гэтым запісала дзіця на сваё прозвішча. В соответствии со статьей 55 Кодекса Республики Беларусь о браке и семье, при рождении ребенка у матери, не состоящей в браке, сведения об отце ребенка вносятся в запись о рождении по фамилии матери. Собственное имя и отчество отца ребенка записывается по ее указанию. Мішу Пушкарову цяпер амаль 4 гады. За гэты час ён паспеў здзейсніць мінімум 5 пералётаў праз Мінскі аэрапорт. Самы першы нарадзіў у маці ў Беларусі ў 3-месячным узросце ў пачатку 2019-го. Ляцеў ён разам з мамай і цёткай Юліяй Брыгаднай. Запомніце гэта імя, яно яшчэ ўсплыве ў нашым расследаванні. Разам з цёткай і з трыечнымі братамі ды сястрой Міша лётаў яшчэ тройчы, побач заўсёды была Ганна Пушкарова. Віктор Владимирович Пушкаров, пазначаны ў пасведчанні аб нараджэнні Мішы, ніколі з ім не лятаў. Больш за тое, у беларускай пашпартнай базе чалавек з такімі дадзенымі адсутнічае. А вось Віктор таксама Уладзімірович. Шейман сапраўды падарожнічаў у кампаніі Ганны Пушкаровай і хлопчыка 25 жніўня 2019. Яны вылецелі з Менску, а вярталіся ўжо паасобку. Шейман быў дома 6 верасня, а Пушкарова з сынам, сястрой і ейнымі дзецьмі апынулася ў Беларусі праз 2 тыдні пасля гэтага.
Але не толькі ў паветры перасякаюцца шляхі правай рукі Александра Лукашэнкі чыноўніка Віктара Шэймана з Ганнай Пушкаровай. У 2017 годзе шэры кардынал купіў зямлю і дом у вёсцы Падліпкі Пухавіцкага району за $15,5 тысяч. На гэтым участку ён за свае грошы ўзвёў новую будоўлю са склепам, верандай, гаспадарчым блокам, агульнай плошчай 547 квадратных метраў. На першым паверсе ў доме кухня, кабінеты, пакоі, а ў склепе месцяцца вінатэка, більярдная зала і гаспадарчыя памяшканні. Меркаваны кошт дому не менш чым $350 тысяч. Да яго прымыкаюць 25 сотак, а побач стаіць яшчэ адзін цагляны дом меркаваным коштам у $60 тысяч. І належыць ён каму б вы думалі? Маладой маме Ганне Пушкаровай. Як бачым, асабістае жыццё чыноўніка Віктара Шэймана віруе. З Ганнай Пушкаровай у іх шмат агульнага, але і гэта не ўсё. Дык чым жа займаецца гэтая пара і як яны зарабляюць на Беларусі? Нагадаем, упершыню пра Ганну Пушкарову мы даведаліся, калі рыхтавалі расследаванне пра беларускую кантрабанду. Як вынікала з выпісак, у 2015 годзе Пушкарова стала саўладальніцай кампаніі «Глобалкастам». Паводле расійскага выдання РБК, фірма была сярод асноўных пастаўшчыкоў кантрабанды санкцыйных тавараў з Беларусі ў Расію. Все мы прекрасно помним замечательные истории с белорусскими креветками, мидиями, киви и бананами, которые в Беларуси не растут, но страна происхождения везде указывалась как Беларусь. Были и более сложные схемы, когда продукты поставлялись, допустим, из африканских стран, по сертификатам, точнее, африканских стран. На самом деле продукты могли быть из любого другого государства. У другой полове 2010-х компания «Глобалкастам» трапила ў скандал з пастаўкамі санкцыёнкі з Беларусі ў Расію. Ім нават давялося апраўдвацца, публікуючы заявы ў дзяржаўным выданні «Белта». У папярэдніх расследаваннях мы расказвалі, як кампанія «Глобалкастам» удзельнічала ў схеме рээкспарту кветак. Так, у 2019 годзе на імпорт кветак было выдаткавана $370 мільёнаў. Ад іх экспарту паступіла толькі $85 мільёнаў. Каля $300 мільёнаў згубілася ў дарозе з Беларусі ў Расію. Наживаются конкретные люди. Государство белорусское теряет деньги. Просто теряет. Причем, мы, по нашей оценке, государство на таможенной почте, где-то на НДС, 17 миллиардов рублей теряет ежегодно. Вот из этого НДС миллиардов 6-7 ваших. Кому это все в карман идет? Там 2-3 человека, которые прикрываются, мягко говоря, извините, на мой взгляд, это бариш. Тады наша журналістка Ксенія Вязнікоўцева нават сустрэлася з сястрой Пушкаровай, той самай Юліяй Брыгаднай, з якой Ганна паляцела з Беларусі незадоўга да роду ў Ізраілі. Сама Юлія таксама дзяўчына няпростая. Апошнія гады яна працавала ў кампаніі «Адамас Інвест», якой валодае Беларусь Гандаль, кіраўніцтва справамі прэзідэнта. Ейны муж Яўген Брыгадны таксама паспеў папрацаваць у кампаніі кіраўніцтва справамі. У 2019 годзе «Глобалкастам Менеджмент», якім тады яшчэ валодала Пушкарова, стварае кампанію «Бел Security Group». У студзені 2020-го кампанія мяняе назву на «Гард Сервіс», а ў чэрвені таго ж года Александр Лукашенко робіць яе першай прыватнай ахоўнай арганізацыяй з правам выкарыстоўваць і захоўваць службовую зброю. Неўзабаве пасля таго, як Еўрарадыё знайшло сувязі паміж дырэктарам кампаніі Яўгенам Чанавым і кіраўніцтвам справамі прэзідэнта, у кампаніі мяняецца ўладальнік і дырэктар. У жніўні 20-го «Гард Сервісам» стаў валодаць Александр Метла, кіраўнік дабрачыннага фонду «Памяць Афгану». Метла вядомы сяброўствам з кіраўніком справамі прэзідэнта Віктарам Шэйманам. Шэйман сам ветэран баявых дзеянняў у Афганістане, ён дапамагае фонду з моманту яго заснавання. Акрамя таго, менавіта ў Метлы ў 2017 годзе Шэйман купіў зямлю ў Падліпках. На сайце фонду ёсць фота, на якім у 2004 годзе Шэйман разам з Мятлой на мерапрыемстве уручаюць падарункі. У лютым 2019 года фонд «Памяць Афгану» падараваў ветэранам вайны 7 новых аўтамабіляў. У час выступлення Александр Метла удакладняў: Гэтыя экземпляры набытыя дзякуючы дапамозе кіраўніка справамі прэзідэнта РБ Віктара Шэймана і некалькіх беларускіх прадпрымальнікаў. У той жа дзень, калі змяніўся ўладальнік у «Гард Сервіс», у «Глобалкастам Менеджмент» з'явіліся таксама новыя ўласнікі. А да канца 20-го кампанія «Глобалкастам» была рэарганізавана і далучаная да «Глобалкастам Менеджмент». З 19-го года кампанія кіравала іншай фірмай «Глобалкастам Комерс». За 2 гады з 20 по 21 яна зарабіла $9 300 000 рублёў. У 2022 годзе она была падзеленая. У папярэднім расследаванні мы рассказывали, что она займалася рээкспартам прадуктаў харчавання і прамысловых тавараў. Вся деятельность структур, приближенных к управделами с определенного момента, это участие в серых и контрабандных схемах.
Причем это тянется из 90-х, естественно, и тогда, и сейчас это делается исключительно с ведома и разрешения, и одобрения Лукашенко. Но, опять-таки, что ей не помешало стать фигурантом именно скандалов с Россией, когда российская сторона публиковала материалы, которые свидетельствуют о претензиях там, к нескольким компаниям, так или иначе связанных с белорусским государством, будь то частная, будь то полугосударственная контора. Новыми уладальнікамі Global Custom Management пасля Ганны Пушкаровай сталі Яўген Жоўнер, Александр Рамановскі, а крыху пазней да іх далучыўся Антон Новік. Што вядома пра гэтых людзей? З дадзеных ад кіберпартызанаў мы даведаліся, што Антон Новік былы працаўнік службы бяспекі президента. А почему после работы в службе безопасности президента вы решили заняться бизнесом? Ну, жить как-то надо. Угу. А как вы познакомились с Анной? Не хватает на жизнь. А как вы познакомились с Анной Пушкаревой и почему присоединились к ее бизнесу? Понятия не имею. Другі саўладальнік кампаніі Global Custom Management Александр Рамановскі працаваў там жа. Яўген Жоўнер, трэці ўладальнік Global Custom Management. У СМІ яго называюць даверанай асобай Віктара Шэймана. Як мы даведаліся падчас аднаго з нашых папярэдніх расследаванняў, ён адзін з прадстаўнікоў золатаздабывальнай кампаніі Zim Goldfields і падпісваў яе ўстаноўчыя дакументы. Кампанія атрымала льготныя гранты ад зімбабвійскіх уладаў на распрацоўку радовішчаў золата. Гэта адбылося пасля афіцыйнага візіту Віктара Шэймана ў Зімбабве, пасля якога ён абвясціў, што падпісаў пагадненне беларуская тэхніка ўзамен на права для Беларусі здабываць золата ў афрыканскай краіне. Фірма стала шырока вядомай пасля нашай публікацыі ў рамках міжнароднага праекту Pandora Papers. Са злітых дакументаў вынікае, што адзін з канчатковых уладальнікаў Zim Goldfields гэта сын Віктара Шэймана, а беларуская дзяржава і зусім нібы не мае да кампаніі аніякага дачынення. Шейман – доверенное лицо, партнер на протяжении многих лет. Сын – как бы доверенное лицо доверенного лица. То есть это такая как бы семья, очень близкое, тесное как бы окружение, где ты все можешь держать под контролем. На распрацоўку радовішча золата ў Зімбабве ў 2018 годзе была нанятая беларуская кампанія «Белгія-Пошук». На той момант кампаніяй валодаў Global Custom, яшчэ з Пушкаровай. І дзяржаўнае прадпрыемства «Белзарубеж-Гандаль», якое ўваходзіць у кіраўніцтва справамі прэзідэнта на чале з Віктарам Шэйманам. Ужо пасля таго, як Пушкарова пайшла з саўладальнікаў Global Custom, геалагічная кампанія «Белгія-Пошук» цалкам стала належаць Global Custom Management. А ўжо ў ліпені 2022 года Global Custom Management перадаў сваю долю кампаніі «Кродэкс Гарант», створанай за месяц да гэтага. Валодае ёй саўладальнік Global Custom Management і былы працаўнік службы бяспекі прэзідэнта Александр Рамановскі. Есть те, кто уходит на пенсию, нужна там ротация. И тут, как никогда, кстати, может найтись какой-нибудь отставной полковник службы безопасности. Почему нет? Я думаю, что эти случаи абсолютно не единичные и там, затрагивают не только сферу управления делами президента. Но я бы сказал, что, во-первых, это возможность обеспечить достойную пенсию для бывших сотрудников, которые тоже себя там, неплохо, наверное, зарекомендовали. И это возможность отблагодарить за государственный счет, за безупречную службу. У 2022 годзе кампанія Global Custom Management памяняла назву на «Арда-завод» і, выглядае, вырашыла змяніць сваю бізнес-арыентацыю. За 1,5 года да гэтага яна атрымала ліцэнзію ад Міністэрства фінансаў на апрацоўку, выраб і гандаль каштоўных камянёў і металаў і адкрыла сваю крамку побач з будынкам МУЗ у Менску. Да яе ж у 2017 годзе перайшоў брэнд «Беларускія брыльянты», якім раней валодала дзяржаўная кампанія «Адамас Інвест», дзе ў тыя гады, нагадаем, працавала сястра Пушкарова Юлія Брыгадная. Дарэчы, цяпер гэтая кампанія ў працэсе ліквідацыі. Такім чынам, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? Знаходзячыся на дзяржаўнай пасадзе, набліжаны да Александра Лукашэнкі, Віктар Шэйман вядзе падвойную гульню. Паралельна ён заснаваў бізнес-імперыю, якой кіруюць набліжаныя да яго асобы. Звязаныя з ім кампаніі былі замешаны ў скандалах з санкцыйнымі пастаўкамі і дабычай золата ў Зімбабве. Толькі ў 2020-2021 годах гэтыя фірмы зарабілі больш за $500 мільярда беларускіх рублёў.
Але гэтая дзейнасць суадносіцца з высокай дзяржаўнай пасадай, якую да нядаўняга часу займаў гэты шэры кардынал. І няўжо гэта ўсё адбываецца без ведама Александра Лукашэнкі? У пачатку 13-го года кіраўніцтва справамі прэзідэнта ачоліў Віктар Шэйман. З ягоным прыходам гэтай структуры адышло паспяховае сельскагаспадарчае прадпрыемства агракамбінат «Мачулішчы», у склад якога неўзабаве ўвайшлі некалькі былых калгасаў, пінскі мясакамбінат і завод для перапрацоўкі малака, малочны гасцініц. У 2015 годзе кіраўніцтва справамі прэзідэнта Беларусі было найбуйнейшым у СНД вытворцам молока. При Викторе Шеймане управление делами, вот как там конгломерат этих структур между собой частично, но очень разрозненных, он приобрел некоторую стройную систему, которая, наверное, досталась в наследство его преемнику, и эта система функционирует, в общем-то, в целом, как говорится, достаточно эффективно, даже там, по белорусским экономическим меркам. Они там, в прошлом году они рапортовали, что они заработали практически $1 миллиард, вся структура управ делами. Теоретический бюджет, да, с этого платятся налоги. Но куда потом идут эти деньги, ну, собственно говоря, не знает, наверное, вне системы никто. На вясковай гаспадарцы Шэйман не спыніўся. Пры ім з'явілася фірма для продажу нафтапрадуктаў «Белзарубежгандаль» і пашырыла дзейнасць кампанія «Беларусьгандаль». Яна стала ўладальнікам або саўладальнікам некалькіх структураў у Беларусі за мяжой, сярод якіх «Белаграферт» у Горадні. Гэтая фірма закупляе сыравіну ў Горадні азоту і займаецца вытворчасцю грануляванага сульфату амонію. Таксама «Беларусьгандаль» рэалізуе ў Расіі тэхнічную соль праз кампанію «Аматіста Груп» і трактары праз гандлёвы дом НТЗ. Это легальное зарабатывание денег, если мы там понимаем, о чем мы говорим в Беларуси применительно к понятию легальности. Да. На чем зарабатываются? В основном на экспортных операциях с высоколиквидными товарами. То есть это лес, это нефтепродукты, это удобрения. Это делается для того, чтобы в системе были свои деньги, не в государстве, а именно в системе, которыми можно как-то иначе распоряжаться. Но и вот, возвращаясь опять-таки к началу разговора, с чего все начиналось, с организации серых схем поставок товаров на совместную, как минимум, с Россией таможенную территорию, так это и функционирует практически до сих пор. То есть безопасность, есть заработок, а есть еще заработок от контрабанды. Як вынікае са злітай нам ад кіберпартызанаў базы пералёту, Александр Лукашенко сам лётаў з Ганнай Пушкаровай значна раней. У лютым 2010 года ёй было 20 гадоў. Яна вучылася на 3-м курсе Акадэміі мастацтваў і апынулася на борце самалёта EW001PI разам з Александром Лукашенком. Яны на 10 дзён паляцелі ў Цюрых. У гэтым швейцарскім вандраванні з імі былі сыны Лукашэнкі Мікалай і Дмітрый, а апошні ўзяў жонку Ганну і дачок Анастасію і Дар'ю. Былі ў кампаніі іншыя прыкметныя людзі, набліжаныя да Лукашэнкі бізнесоўцы Чыш і Цяцерын, працаўнік службы бяспекі Лукашэнкі Мікалай Шкрэт, духоўнік Фёдор Поўны, фатограф Андрэй Стасевіч, асабістая доктарка Святлана Канашэнка. Пушкарова ўжо даўно ўваходзіць у самае блізкае кола Лукашэнкі, але хто пазнаёміў іх у 2010 годзе? Пушкарова была не адзінай студэнткай, якая лётала з Лукашэнкам у Цюрых у 2010. Як нам стала вядома са зліву атрымана ад кіберпартызанаў, на борце была і Марта Голубева. Упершыню ў кампаніі Лукашэнкі яе заўважылі ў 2008 годзе. Тады ёй было 18 гадоў, яна спявала ў ансамблі верасы Васіля Раінчыка, які таксама лётаў у Швейцарыю ў 10 годзе. І вучылася ў Акадэміі мастацтваў на тэатральным факультэце. А значыць, магла быць аднагрупніцай Ганны Пушкаровай. Такім чынам, што мы высветлілі па выніках нашага расследавання? За доўгія гады працы ў камандзе Лукашэнкі Віктар Шэйман пабудаваў цэлую бізнес-імперію, хаця як чыноўнік не меў на гэта аніякага права. З дапамогай фірмы-палюбоўніцы ён наладзіў пастаўкі санкцыёнкі ў Расію і Беларусь, а потым з дапамогай гэтай жа кампаніі заняўся пошукам золата ў Зімбабве.
Як апынулася, Александр Лукашенко быў знаёмы з Ганнай Пушкаровай яшчэ да яе сумесных падарожжаў з Віктарам Шэйманам.